Анатоль Вярцінскі, дзівак-чалавек. Дзівак-чалавек глядзіць на расінку макавую і цэлае сонца бачыць перад сабой. Дзівак-чалавек бярэ звычайную ракавіну і чуе ў ёй акіянскі прыбой. Дзівак-чалавек бачыць сцяжынку гладкую, а марыць аб трудных, цярністых шляхах з іх курцізною, з іх небяспечнай загадкаю, і будзе ісці, пакуль мае сілу ў нагах. Дзівак-чалавек са стратаю непапраўнаю не мірыцца ён ні за што ў душы, з няпраўдай не мірыцца і з крыўднаю праўдай не хоча мірыцца, хоць кол ты на ім чашы. Дзівак-чалавек, яму многім адмовілі, а ён не здаецца, а ён не спіць па начах. Ён верыць усё ў свой перпетуум мобіле, у панацею, у цудадзейны рычаг. Дзівак-чалавек, яму Хірасіму, Асвенцім, яму замест імя Асвенцімскае Таўро. А ён паўтарае, што ёсць дабро на свеце, што будзе дабро і што пераможа дабро. Дзівак-чалавек не можа не спадзявацца, не можа не верыць, не можа ніяк. Дзівак-чалавек, і гэта яго дзівацтва, ратунак яго, яго чалавечы знак.